Святкаваць акцыю «Кожная пятніца роднае сваё» у смаргонскай пачатковай школе вырашылі па-асобаму. Тут прайшла яркая выстава мясцовых малочных прадуктаў, якую арганізаваў смаргонскі малочны завод. Сёння мы знаходзімся ў гасцях у смаргонскім школе-садзе. Ну, а нагода такая, што кожную пятніцу мы адзначаем акцыю «Кожная пятніца роднае сваё». І мы з вялікім задавальненнем прэзентуем нашу прадукцыю, якую мы выпускаем на нашым заводзе. Настаўнікі гэтай школы вельмі падрыхтаваліся і арганізавалі выставу, на якой прадставілі асноўныя прадукты, якія мы выпускаем. Гэта малако, кефір, тварог, сыр клінковы, масло, сметана. Ну, а мы прыехалі з, напэўна, найлепшым лакамствам для дзяцей. Гэта смаргонскі пламбір з какао шакаладны, як называюць дзеці, і звычайны белы. І мы з задавальненнем нашых дзетак частуем нашым смаргонскім марожаным. Не першы раз мы прыязджаем у госці да нашых дзяцей. Мы бываем на ўсіх мерапрыемствах, куды нас запрашаюць для таго, каб прадставіць нашу прадукцыю, крыху расказаць пра нашу вытворчасць, пра наш калектыў, каб людзі ведалі і ганарыліся. Нас вельмі часта запрашаюць, таксама вельмі часта жадаюць прыйсці да нас у госці, каб паглядзець наша прадпрыемства. Нашаму прадпрыемству ўжо больш за 50 год. Пабудаваны быў завод у 1975 годзе, і адразу вытворчасць складалася з трох асноўных цэхаў. Гэта цельнамалочная прадукцыя, апаратна-масладзельны цэх і цэх сухіх малочных прадуктаў. Пра марожана, калі больш падрабязна расказваць, то на самой справе гэта каштоўны прадукт наша марожана, таму што тут няма ніякіх дадаткаў, которые пашкодзілі б здароўю нас або нашых дзяцей. Складаецца толькі з малака, слівак, вада крыху дабаўляецца, цукар, ванілін або какао. Ну і крахмал у якасці такога стабілізатара. Всё. Больш ніякіх складальнікаў у саставе няма. Таму гэты прадукт ён карысны, таму што мы спадзяёмся, падымае настрой ва ўсіх людзей і дае такой бадзёрасці.